Вітаю, шановныя сябры. Сёння паговорым пра кнігу Антона Луцкевіча «На дарозе да новага жыцця». Гэта не зусім такая вялікая кніга, гэта хутчэй брашура памерам 36 старонак, якая была апублікавана ў Петербургу ў 1912 годзе. Антон Луцкевіч на той момант ужо быў такім лідарам, адным з лідараў беларускага нацыянальнага руху, беларускага нацыянальнага адраджэння. Ён быў актыўным публіцыстам нашай Нівы. Якраз у 1912 годзе пачаў выходзіць часопіс інтэлектуальны «Маладая Беларусь». І ў гэтым часе таксама пачалі з'яўляцца такія вось календары нашай Нівы, зборнікі нашай Нівы. Выходзіла шмат беларускай літаратуры. Гэты час, можна сказаць, пік нацыянальнага адраджэння, якое мела назву «Наша-ніўскі перыяд». Таксама трэба адзначыць, што ў 1912 годзе было прынята вельмі важнае рашэнне, што газета «Наша Ніва», а адпаведна і ўвесь беларускі друк, ці практычна ўвесь беларускі друк, ён пераходзіць на кірыліцу. Да гэтага часу беларускія кнігі, беларускія газеты, прэса, яны выходзілі двума шрыфтамі – кірыліцай і лацінкай. І вось была такая грамадская дыскусія, і вось у гэтым часе з'яўляецца таксама такі вось аглядны артыкул. Спачатку у часопісе «Маладая Беларусь» Антона Луцкевіча з такой жа самай назвай «На дарозе да новага жыцця», а пасля з'яўляецца і брашура з гэткай самай назвай. І сёння трошкі паговорым пра яе змест. Што ж хацеў сказаць Антон Луцкевіч беларускаму чытачу 115 год таму. Таму што сам тэкст быў напісаны ў лістападзе 1911 года, ну, адпаведна, вось у гэтым годзе роўна 115 гадоў з часу напісання тэксту. Пачынаецца ён з такога тэзісу, што уся гісторыя чалавецтва, гісторыя чалавечай цывілізацыі, яна пабудавана на нацыях, на народах. Што ёсць сусветная гісторыя, але яна складаецца з гісторыяў нацыянальных. І прагрэс сусветнай цывілізацыі усяго чалавецтва, ён ідзе праз народы, праз нацыянальнае жыццё. Народы, яны маюць сваю дзяржаву альбо не маюць сваёй дзяржавы. Нагадаю, што гэта пачатак 20-го стагоддзя, яшчэ час да Першай сусветнай вайны. І вось ён кажа, што ў нацыянальным жыцці гэта як і ў прыродзе. Бывае так, што, напрыклад, трава ці нейкія жывёлы, насякомыя, яны засынаюць узімку, а ўвесну прачынаюцца. Гэтак і народы, якія ў сваім жыцці, яны праз пэўны час пасля свайго росквіту заняпадаюць, а пасля адраджаюцца. Ён піша, што здаецца, што народ быццам заснуў перад навалай розных бедаў, перад мацнейшымі суседзямі, якія хочуць захапіць яго, прэтэндуюць на ягоную тэрыторыю, прэтэндуюць на ягоную спадчыну. Але гэта толькі здаецца. Гэта такая рэакцыя народнага нацыянальнага арганізму перахавацца, схавацца перад дужэйшымі бедамі, дужэйшымі за нацыянальнае жыццё і пазней пры пэўным спрыяльным моманце пачаць адраджацца да жыцця. Так адбывалася і з беларускім народам. Ён піша, што якраз 19 стагоддзя гэта час вялікай гістарычнага працэсу, час, калі пачалося адраджэнне ў многіх народаў, суседніх з беларусамі. І ўсе гэтыя факты, як пісаў Антон Луцкевіч, факты адраджэння многіх народаў, яны умацоўваюць веру беларускай інтэлігенцыі ў прагрэс нацыянальнага адраджэння беларускага народу. На чым жа будуецца ягоная вера ў адраджэнне беларускага народу? Ну, па-першае, на тым, што адраджэнне азначае тое, што беларускі народ нарадзіўся, што ён жыў, пасля замёр і цяпер адраджаецца. Вось усе гэтыя стадыі ў сваёй гісторыі прайшлі беларусы. Антон Луцкевіч пісаў, што беларусы як народ нарадзіліся на пачатку тысячагоддзя. Ну, гэта значыць на пачатку таго тысячагоддзя, у якім жыў Антон Луцкевіч, то бок другога тысячагоддзя пасля нараджэння Ісуса Хрыста. Гэта былі тры плямёны славянскія, якія зваліся крывічы, радзімічы, дрыгавічы. Аб'яднаўшыся і зліўшыся ў адзін народ, яны пазней атрымалі назву беларусы. Асабліва вялікага росквіту беларускі народ дасягнуў у 14, 15, 16 стагоддзях.
Як пісаў Антон Луцкевіч, тады ж была створана асобная беларуская цывілізацыя, якая дайшла до такой ступені развіцця, што літвіны, вось ён выкарыстоўвае такі тэрмін, не літоўцы, а літвіны, народ, які быў чужы славянам, ён прыняў беларускую цывілізацыю. У якім сэнсе, што у Вялікім княстве літоўскім беларуская мова была дзяржаўнай, урадавай, таксама сустракалася ў многіх помніках тагачаснага пісьменства. Аднак пасля Люблінскай уніі 1569 году пачаўся паступовы заняпад беларускай цывілізацыі. І ўжо ў 1696 годзе беларускія вышэйшыя пласты ці беларускія вышэйшыя станы, яны ўжо дайшлі да такой ступені паланізацыі, што нават выракліся сваёй уласнай беларускай мовы, якая перажывала свой залаты век яшчэ зусім нядаўна. У 1696 годзе беларуска-літоўская шляхта на сейме у Варшаве пастанаўляе змяніць закон, па которому пісар земскі маюць па-руску літарамі і словы, рускімі усе лісты, выпісы і позвы пісаці, а не іншым языком і словы. Вось гэта я дакладна працытаваў з кніжкі «На дарозе да новага жыцця». І такім чынам беларуская мова з урадовай, то бок з афіцыйнай дзяржаўнай мовы Вялікае княства Літоўскае, пераўтвараецца паступова да мовы сялянскай. Апалячыліся ці паланізавалася шляхта, паланізавалася мяшчанства ці месцічы, а беларускамоўнымі засталіся толькі сяляне. І вось гэты апошні стан, як пісаў Антон Луцкевіч, ён не перастаў быць беларускім, але ён быццам заснуў летаргічным сном. Што гэта значыць? Калі шляхецкая культура, мяшчанская культура яна развівалася, то сялянская культура яна быццам застыла. Галоўная задача была кансервацыя, захавання беларускай мовы і сваёй адметнасці ад іншых народаў. Сяляне быццам закрыліся ў сабе, яны не пускалі чужакоў да сябе, і такім чынам у асяроддзі беларускае сялянства захавалася самабытная, самастойная беларуская культура, якую страцілі вышэйшыя станы тагачаснага беларускага грамадства ці грамадзянства, кажучы словамі Антона Луцкевіча. Аднак зразумела, што сяляне самі па сабе яны не могуць стварыць культуры. Яны могуць толькі захаваць тое, што ёсць. Таму што большасць сялянаў, па-першае, яна не пісьменная, а па-другое, каб культура развівалася, трэба кніжнасць. Трэба кнігі на розную тэматыку, трэба школы і трэба нацыянальная царква. Антон Луцкевіч вельмі шмат разважае пра нацыянальную царкву. І ў гэтым сэнсе, канешне, вельмі важны момант, што вось гэты летаргічны сон, ён трываў дзесьці каля 200 гадоў. Такі сон, калі нічога, здавалася, у беларускім нацыянальным жыцці не змянялася. І здавалася, што заснула сама беларуская нацыянальная душа. Аднак вось мова захоўвалася, ідэі захоўваліся, ідэі пра тое, што беларусы гэта асобны народ. І вельмі цікавы момант, што нават у гэтым часе беларускае нацыянальнае асяроддзе яна давала сваіх лепшых прадстаўнікоў суседнім народам. Так, напрыклад, Адам Міцкевіч, які быў паводле паходжання беларус, як пісаў Антон Луцкевіч, што Міцкевіч, который выйшаў з апалячанай беларускай шляхты, ён радзіўся і ўзрос на беларускай зямлі. Міцкевіч быў усёй сваёй псіхікай неразрыўна звязаны з Беларуссю і з народам беларускім і адбіваў у сабе самую беларускую нацыянальную душу. І такім чынам, паводле Антона Луцкевіча, Адам Міцкевіч ён паўплываў на фармаванне польскай нацыянальнай культуры і польскай нацыянальнай душы, то бок самой сутнасці. Таксама ён пісаў, што, напрыклад, было шмат такіх інтэлігентаў, якія выйшлі з беларускага асяроддзя і ўліліся ў расейскае нацыянальнае жыццё і такім чынам паўплывалі на станаўленне расейскага нацыянальнага менталітэту. Гэта была адной з такіх важных місіяў беларускага нацыянальнага жыцця – уплыў на суседнія народы. Аднак выкананне гэтай місіі нічога не давала самім беларусам. Антон Луцкевіч кажа, што гэта місія была вымушаная, яна не была натуральная, гэта было, напэўна, выкрыўленне беларускага нацыянальнага жыцця. І ўвесь час, нібыта
замёрзшы народ, ён чакаў, калі ж прыйдзе спрыяльны момант для развіцця сябе самога, каб самі беларусы маглі явіць сябе свету і такім чынам палажыць свой унёсак у агульначалавечую культуру. Тут вельмі цікавы момант, што паводле Антона Луцкевіча у часы Рэчы Паспалітай і да сярэдзіны 19 стагоддзя, да паўстання 1863 году, у планах апалячанай шляхты не было ніякіх ідэяў па сістэмным і планавым апалячанні беларускага сялянства. То бок паланізацыя беларускага сялянства проста не прадугледжвалася. У Беларусі жыло нібыта два народы, шляхта і сялянства, якія карысталіся рознымі мовамі, якія па-рознаму глядзелі на жыццё. Аднак у канцы 18 стагоддзя в Заходняй Еўропе адбываюцца выразныя змены. Адбываецца французская рэвалюцыя, праходзяць лозунгі свабоды, роўнасці і братэрства, а ва ўсходняй Еўропе пачынаецца рамантызм. Рамантызм – гэта калі шляхта яна звяртаецца да сваіх вытокаў і шукае гэтыя вытокі ў сваім народзе. І такім чынам вось беларуская паланізаваная шляхта звярнулася да свайго уласнага народу і пабачыла нібыта у люстэрку сваё ж адлюстраванне. Такім чынам вось беларуская шляхта, хочучы вывучаць свой народ, яна знайшла саму сябе. Пачалася такая беларусізацыя апалячанай беларускай шляхты. Вось як пісаў Антон Луцкевіч, апошнія гады жыцця Віленскага універсітэту, а гэта 20-е гады 19 стагоддзя, далі багата дэмакратычна настроенай моладзі. І вось Чачот, Баршчэўскі, Рыпінскі і іншыя пішуць і друкуюць беларускія паэтычныя творы, которые ідуць у народ. У тым самым 1912 годзе Рамуальд Зянкевіч, гэта яшчэ адзін прадстаўнік беларускай інтэлігенцыі, ён стварае спецыяльную беларускую бібліяграфію 19 стагоддзя, дзе пазначае ўсе беларускамоўныя творы, якія выйшлі у той час. Аднак вельмі цікавы момант, што Рамуальд Зянкевіч пісаў у прадмове да беларускай бібліяграфіі, што далёка не ўсе творы выходзілі друкам. Ну, прынамсі, ён кажа, што ёсць вельмі шмат зборнікаў рукапісных, якія хадзілі па руках і якія, на жаль, не дачакаліся свайго выдання друкам. Тут вельмі важна адзначыць, што, напрыклад, творы у Рыпінскага, у Чачота, у Баршчэўскага, яны, конечно, былі польскамоўныя, але з беларускімі устаўкамі. Ну і таксама выходзілі беларускія зборнікі этнаграфічныя, зборнікі беларускіх спеваў, прыказак, прымавак і гэтак далей. Новы этап, конечно, быў звязаны з тым, што ў 1848 годзе пачалася вясна народаў, пачалося адраджэнне народаў, якія проста ўздымаліся з нябыту. Так падымаліся чэхі, так венгры падымаліся, конечно, у польскім народзе, у славацкім народзе, у румынскім народзе і гэтак далей. І вось, конечно, гэтыя падзеі яны закранулі і Беларусь. Вось адзін з такіх беларуска-польскіх паэтаў, як пісаў Антон Луцкевіч, Уладзіслаў Сыракомля, Людвік Кандратовіч, ён піша верш па-беларуску, піша верш, прысвечаны вясне народаў 1848 году. І гэты верш, ён устаўлены ў кнігу. Антон Луцкевіч цытаваў першыя радкі. «Заходзіць сонца пагодняга лета, веяць ветер з заходніх нябёс. Здароў будь ветер з далёкага света, добрыя ж весці ты да нас прынёс. Здаровыя ж будзьце, эх, добрыя весці, там на заходзе праліваюць кроў, б'юцца для славы, свабоды і чэсці і робяць вольных людзей з мужикоў». Вось тут адзін з такіх момантаў, на які звяртае ўвагу Антон Луцкевіч, што ў 1848 годзе адбываецца такая важная падзея, як па ўсёй усходняй Еўропе фактычна скасавана было прыгоннае права. Робяць вольных людзей з мужикоў. І вось ён заклікаў таксама да еднасці паноў, беларускіх паноў, таму што ён казаў, што вельмі шмат было такіх вось паноў, як там Брэжастоўскія, Манюшкі, і іншыя завішы, якія хацелі вызваліць сваіх сялянаў і на гэтым грунце ўжо будаваць, адраджаць беларускую нацыю, беларускі народ. Аднак у сітуацыі Расійскай імперыі гэта было немагчыма. І вось надыходзіць 1861 год, калі быў скасаваны прыгон, і 1863 год, калі ўзнялося паўстанне. І паўстанцы ўжо звярталіся да беларускага народу па-беларуску. І ў гэтым сэнсе адбываецца такая набілітацыя
популяризация белорусской мовы. Потому что выпускали прокламации по-белоруску, выпускали улетки. И таким чином белорусские селяне разумеют, что ихная мова – это не только гутарковая мова, это не только мова, якой варта саромецца, это не толькі мова, звязаная з сярмягай, але гэтай мовай карыстаюцца і шляхты, якія б'юцца, каб зрабіць вольных людзей з мужикоў. І вось гэта ўсё называе Антон Луцкевіч дэмакратычнай культурай, дэмакратызмам у беларускай культуры. І з гэтым дэмакратызмам лучылася і нацыянальнае адраджэнне беларусаў. Але у апошнім паўстанні, як ён піша, паўстанні 1863-64 гадоў, усё болей дэмакратычныя жывыя элементы альбо загінулі, альбо былі выдаленыя з краю. І вось тут надыходзіць новая пара. Ён кажа, што гэта паўстанне яно паклала перапынак у працы над адраджэннем беларусаў. У перапынак над у працы мясцовых інтэлігентаў дзеля развіцця беларускага пісьменства. І перапынак гэты трываў да 80-х гадоў 19 стагоддзя. Это значыць, што ішла такая польская-расейская барацьба, калі было пастаўлена пытанне, да якой жа нацыі адносяцца беларусы, да польскай ці да расейскай. Расійскі ўрад лічыў, што як мінімум усе праваслаўныя беларусы гэта рускія. Польскія эліты, яны лічылі, у першую чаргу это польскія абшарнікі, землеўласнікі, яны лічылі, канешне, што патрэбна заняцца паланізацыяй беларускіх сялянаў. Інакш, калі будзе вынішчана ўся вось польская шляхта, то не застанецца палякаў тут увогуле. Таму яны абвясцілі ўсіх каталікоў палякамі. І вось гэта барацьба яна ішла, і такім чынам на 20 гадоў было ўвогуле прыпыненыя усялякія працэсы беларускага нацыянальнага адраджэння. Але праз 20 гадоў, як пісаў Антон Луцкевіч, польская, справядлівая сказаць, апалячаная краёвая інтэлігенцыя ад часу паўстання зрабіла круты паварот. І яна усе сілы аддае ўжо толькі польскай справе. Вось, пішучы пра гэты круты паварот, Антон Луцкевіч азначае, што польская справа, яна ўжо набывае такое нацыянальнае вымярэнне. Калі да 1863 году не было нацыянальнае вымярэнне, было такое, можа быць, больш палітычнае вымярэнне, адраджэння Рэчы Паспалітай, то тут ужо польскамоўная інтэлігенцыя, яна ўжо перастае займацца ў такім маштабе беларускай этнаграфіяй, перастае ў такім маштабе займацца менавіта беларускім фальклорам, беларускамоўнай творчасцю, а схіляецца ўсё да захавання, да кансервацыі пальшчызны, пачынае паланізатарскую палітыку адносна беларусаў. У асноўным гэта тычылася беларускіх сялянаў. Вельмі важны момант. Час гэтай вось барацьбы, як піша Антон Луцкевіч, польскага і расійскага нацыяналізмаў, у беларускім грамадзянстве, то бок у беларускім грамадстве паўстае новая інтэлігенцыя. От як ён пісаў. І ў тым жа часе, калі ў расійскім грамадзянстве ўсё болей бяруць верх дэмакратычныя думкі, у Беларусі быццам адгалосак таго, што рабілася ў Расіі, закладаюцца кружкі навучэнскай моладзі, узгадаванай у польскай, як і ў расійскай культуры, якія выдаюць беларускія кніжкі. Родзіцца беларуская дужа радыкальная газета «Гоман», якая выходзіць нелегальна ў Мінску, друкаваная на гектографе. Гэта 80-е і 90-е гады 19 стагоддзя. Так вось, што цікавае адбываецца. Здавалася б, нічога ўжо добрага не свеціць для беларускага народу. Пачалася вось праз усе інстытуцыі, якія былі на той момант, праз царкву, праз касцёл, праз школу, праз чыноўнікаў, праз маёнткі, вось русіфікацыя і паланізацыя беларусаў. Аднак моладзь, новае пакаленне, якія нарадзіліся ўжо напярэдадні паўстання ці адразу пасля паўстання, яны пачынаюць новы беларускі рух, і ўжо гэты рух набывае нацыянальнае вымярэнне. Вось выходзіць газета «Гоман». Антон Луцкевіч хіба што пра яе так не шмат што ведаў на той момант, таму што піша, што яна выходзіла ў Мінску. Насамрэч у Пецярбургу. Зноў жа адсылаю да спецыяльнага выпуску, прысвечанага Гоману і гоманаўцаў. Адначасова з гоманаўцамі, як пісаў Антон Луцкевіч, а поруч з гэтым развіваецца і прыносіць багаты ураджай паэтычная творчасць Мацея Бурачка, Францішка Богушевіча, у псіхіцы которага стары польскі дэмакратызм эпохі да 1863 году зліваецца з расійскім народніцтвам. І на гэтым грунце вырастае сведамасць грамадзянскіх павіннасцей перад народам-хлебаробам, любоў да яго і
і пашана да нацыянальнай індывідуальнасці. Бурачок першы кінуў зычны моцны кліч: не пакідайце мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Ён прыбраў у простае, але моцнае слова тую думку, якая і дагэтуль не губляе для нас свайго значэння. Ось пісаў Антон Луцкевіч. З'яўляюцца зноў беларускія друкі, з'яўляюцца нелегальныя на той момант кніжкі Мацея Бурачка, Францішка Багушевіча. І гэта ўсё паказвае пра новы этап беларускага адраджэння. 80-е, вось 90-е гады гэта не толькі пачатак адраджэння, але сапраўдны новы штуршок дала рэвалюцыя. Першая руская рэвалюцыя 1905-1907 гадоў. Асабліва важны быў для беларускага нацыянальнага адраджэння 1906 год, калі выходзяць газеты «Наша доля» і «Наша ніва». І беларускае слова, беларуская прэса, яны робяць надзвычайны ўплыў на беларускіх сялянаў. Таму што стала зразумела, што калі можна пісаць па-беларуску верш, калі выходзіць беларуская газета, то гэта ўжо значыць і беларусы такія ж паны, як і іншыя. Могуць быць такімі ж панамі, як і паны з іншых народаў. Вельмі цікавы момант, што ў той час першая і галоўная беларуская партыя называлася беларуская сацыялістычная грамада. То бок, сацыялізм, сам рух сацыялізму не прадугледжвае ўвогуле існавання паноў. Але вось думка такая Францішка Багушевіча, што беларуская мова гэткая ж людская і панская, як і любая іншая, вось яна ўваходзіць таксама ў творы Антона Луцкевіча, што вельмі важна было набілітацыя беларускага мужика, беларускага селяніна. Пра 1906 год Антон Луцкевіч пісаў, што лісткі, которые сотнями тысяч шырыла беларуская сацыялістычная грамада і усялякія капеечныя брашуры не маглі ўжо служыць духоўнай стравай для тых, што прабудзіліся да нацыянальнага жыцця. Такім чынам ён кажа, што вось гэты рэвалюцыйны этап, калі выдаваліся брашуркі, улёткі, лісткі, ён ужо мінаў, і патрэбна была сур'ёзная і важная беларуская літаратура, беларуская прэса. І гэтаму паслужыла газета «Наша ніва». Ён прыводзіць вельмі цікавую статыстыку пра нашу ніву. Наша ніва пачала выходзіць у лістападзе 1906 году, і на момант напісання тэксту яна выходзіла ўжо 5 гадоў. Вось піша Антон Луцкевіч. Як палічыла і апублікавала сама рэдакцыя нашай нівы, за першыя 3 гады жыцця у нашай ніве было надрукавана 960 арыгінальных карэспандэнцый з 489 беларускіх вёсак і мястэчак. А за 4-й год, гэта значыць за 1910, 660 карэспандэнцый з 321 мястэчка. І тут, як ён пісаў, трэба адзначыць, што ні за карэспандэнцыі, ні за выдаткі на іх перасылку ў рэдакцыю карэспандэнты, галоўным чынам сяляне, не дастаюць ні капейкі. Газету яны лічаць сваёй. Такім чынам ён канстатуе, што здавалася б, беларускія сяляне, якія доўгі час жылі ўвогуле без прэсы, без друку, якія доўгі час ізаляваліся ад усяго грамадства, яны ўрэшце рэшт адкрыліся на выданне беларускай газеты. Яны лічылі яе сваёй, яны куплялі, яны чыталі, яны высылалі карэспандэнцыі. І за такі малы час такая вялікая колькасць карэспандэнтаў, тысячы карэспандэнтаў, якія прысылалі звесткі ў гэту газету. Такім чынам наша ніва становіцца цэнтрам беларускага нацыянальнага адраджэння. Але каб адраджэнне яно было эфектыўным, патрэбна была нацыянальная інтэлігенцыя. Нацыянальную інтэлігенцыю фармуюць ужо, скажам так, прафесійныя пісьменнікі, паэты. Цікавы момант, як пісаў Антон Луцкевіч, што у нашай ніве мы спатыкаем больш за 60 розных імёнаў беларускіх паэтаў, якія займаюць важнае месца ў беларускай літаратуры. Асабліва знакамітыя такія таленты, як Янка Купала і Якуб Колас. Трэба таксама адзначыць, што у нашай ніве друкаваліся і празаікі, то бок каля 4 дзесяткаў тых, хто пісаў мастацкую прозу. Такім чынам, каля 100 творцаў, і гэта за 5 гадоў, гэта найвялікшы такі ўздым нацыянальнай інтэлігенцыі. Цікава, што Максіма Богдановича Антон Луцкевіч прылічваў да адзінага у шырокім сэнсе інтэлігента у беларускім пісьменстве, таму што ён ужо быў інтэлігентам у другім пакаленні. Усе астатнія гэта была інтэлігенцыя першага пакалення. Вельмі важны момант, пра што пісаў Антон Луцкевіч, што суполка выдавецкая «Загляне сонца» і «У нашага конца»
яна пачала выдаваць вельмі шмат беларускіх кнігаў. Пазней да яе далучыліся яшчэ такая выдавецкая суполка «Мінчук», якая была арганізавана ў Мінску, а ў Вільні былі выдавецкія суполкі «Наша хата», выдавецтва «Палачанін» і выдавецтва Антона Грыневіча. За 5 гадоў яны разам надрукавалі каля 200 000 асобнікаў беларускіх кніжак усялякага гатунку. Ёсць тут і літаратурныя творы, і школьныя кніжкі, і практычныя, і гаспадарскія, і нават гістарычныя. Як мы палічылі, у год ідзе да народу каля 25 000 асобнікаў усялякіх выданняў. Такім чынам, з 1906 до 1911 году беларускі друк выйшаў на аб'ёмы 25 000 асобнікаў беларускіх кнігаў, брашураў розных выданняў у год. Гэта вялізная колькасць на той момант. Прытым, калі ўлічыць, што беларускія нацыянальныя сілы не былі такімі моцнымі. Засноўваюцца беларускія бібліятэкі, школы з навучаннем па-беларуску, неафіцыйныя, як пісаў Антон Луцкевіч. Быў заснаваны нават настаўніцкі часопіс на расейскай мове «Беларускі ўчыцель». Аднак ён на другім нумары скончыў сваё існаванне. У 1911 годзе ў Вільні адкрыўся беларускі тэатр пад назвай «Музычна-драматычны кружок», задача якога было пашыраць рэпертуар тэатральных пастановак, беларускія песні, музыкі і танец, і таксама рабіць гэтыя паказы беларускіх вечарынаў па розных мястэчках і гарадах. Быў заснаваны таксама тэатр вандроўны, беларускі вандроўны тэатр Ігната Буйніцкага, які толькі за лета 1911 году аб'ехаў каля 15 мястэчак у Віленскай, Мінскай і Віцебскай губернях, падымаючы скрозь беларускі дух, будзячы нацыянальную сведамасць, як пісаў Антон Луцкевіч. Такім чынам, беларускае нацыянальнае адраджэнне, інтэлектуальны патэнцыял якога быў сфармаваны яшчэ ў 19 стагоддзі, у пачатку 20 стагоддзя пачало развівацца. Антон Луцкевіч пісаў аб тым, што гэта натуральны працэс, як у іншых народаў, што беларусы нічым не адрозніваюцца ад іншых народаў, таму што працэс нацыянальнага адраджэння ён быў вельмі падобны. Ён параўноўваў працэс беларускага адраджэння з адраджэннем літоўцаў. Казаў толькі, што адзінае, што літоўцы на 30 год раней пачалі адраджэнне, таму ў іх значна лепшыя поспехі да гэтага часу. Але было адно адрозненне ў тым, што у літоўцаў быў свой касцёл, і было шмат духавенства літоўскага, якое працавала на карысць літоўскага нацыянальнага адраджэння. У гэтым сэнсе ён кажа, што беларусы народ падзелены на дзве часткі, на праваслаўных і каталікоў. Тут можна сказаць пра тое, што Антон Луцкевіч апісвае жыццё духавенства. Ён кажа, што як у праваслаўных семінарах, так і ў каталіцкіх духоўных семінарах, акадэміях прабуджаецца да нацыянальнага жыцця маладое святарства. Аднак святарам вельмі непроста, таму што яны залежаць ад іерархіі, яны не могуць самастойна вызначаць моўную палітыку нават у сваіх прыходах. І таму тут даволі складана. Ён кажа, што гэта яшчэ наступная задача, каб беларуская мова заняла пазіцыі прыстойныя і ў праваслаўнай царкве, і ў каталіцкім касцёле. Ён пісаў таксама, што беларуская моладзь імкнулася ў той час ісці ва ўніверсітэты. Беларускай моладзі вельмі шмат ва ўніверсітэцкіх гарадах, асабліва яе шмат у сталіцы расійскай імперыі Петербургу. Закладаліся беларускія гурткі, там, дзе кшталтавалася нацыянальная інтэлігенцыя. Былі сувязі паміж беларускімі студэнтамі і выкладчыкамі, якія рабілі даследаванні па беларусазнаўстве. Такім чынам адбывалася вельмі важная справа. У тым сэнсе, што беларускае нацыянальнае адраджэнне яно набывала такую акадэмічную форму. І прытым рабілася гэта на розных узроўнях. Разам з тым былі і праціўнікі беларускага нацыянальнага адраджэння, такія як выдаўцы газеты «Красціянін» ці «Северо-западная жизнь». Былі выдаўцы таксама польскіх газет, як там «Ючэнка» альбо «Два гроша», якія пісалі пра тое, што беларускі рух ёсць гэта польская інтрыга альбо расійская інтрыга адпаведна. Аднак пытанне нацыянальнага адраджэння гэта пытанне таго, што беларускае слова і беларуская думка яны знаходзілі водгук у беларускім народзе. І Антон Луцкевіч, ён, выдаючы гэту кнігу ў 1912 годзе, ён абсалютна быў упэўнены, што раней ці пазней беларуская культура яна адродзіцца, таму што жыццё іншых народаў паказвае, і жыццё беларускага народу яно сведчыць пра тое, што гэты працэс ён аб'ектыўны. Аб'ектыўны ў тым сэнсе, што
калі ёсць самабытнасць народу, то нацыянальнае адраджэнне яго раней ці пазней у спрыяльных умовах, ці, як ён пісаў, у спрыяльных варунках, яно адбудзецца. Цікавая такая брашура, як помнік эпохі. І ўвогуле цікавы момант, што Антон Луцкевіч, ён у справе нацыянальнага адраджэння вельмі важную задачу аддаваў духавенству. І вось якраз разам з баптысцкім пастарам з Берасця, Лукашом Дзекуцьмалеем, у 1923 годзе ён пачаў працаваць над выданнем беларускай бібліі. Ён разумеў, што без беларускай бібліі не можа быць і набажэнстваў на беларускай мове. Роўна 100 гадоў назад, у 1926 годзе, выйшла першая беларуская Евангелія паводле Лукі у перакладзе Дзекуцьмалея і Луцкевіча. І для Луцкевіча гэта было таксама важным знакам самому паўдзельнічаць у тым, каб як мага больш сфераў ахоплівала беларуская мова і беларуская культура. І ў гэтым сэнсе, канешне, ён быў чалавекам такога хрысціянскага светапогляду. У тым сэнсе, што, як мы казалі ў пасхальным выпуску, што Христос уваскрос, вось у васкрасенне Ісуса Христа, пра якое пісаў Янка Купала і многія іншыя беларускія нацыянальныя дзеячы, яно было правобразам такім уваскрасеннем і ўваскрашэннем беларускага народу. Гэта вельмі важны момант, што смерць, яна пераможана і пераможана Сынам Божым. І таму Божы план, каб дабро перамагло, і дабро перамагло ў жыцці беларускага народу, беларускай культуры, беларускай мовы. Пачатак 20 стагоддзя ён даваў вось такую вельмі важную надзею. І гэта надзея, канешне, яна не была марнай. Дзякуй за ўвагу.